5-й дзень навенны да святога Карло Акуціса. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Думка святога Карло. Імкненне да святасці рэалізуецца тады, калі ў штодзённасці мы ўжываем як мага радзей мінусаў у аднясенні да нас, а часцей плюсаў у аднясенні да Бога. Разважанне на распачацце. Эўхарыстыя з'яўляецца спажыткам, які дае нам сілы на шляху да нябеснага валадарства і нараджае камунію. Аднак нельга абмежавацца толькі такім бачаннем гэтай найвялікшай таямніцы, бо такі погляд не дазваляе ахапіць усю яе сутнасць. Эўхарыстыя – гэта ахвяра, якая павінна таксама стаць сінтэзам кожнага дзеяння хрысціяніна. Шлях да камуніі вядзе менавіта праз ахвяру. Святы Ян Павел II, кажучы пра касцёл Эўхарыстыі, смуткуе з прычыны таго, што гэтая таямніца ў сучасным свеце губляе сваё ахвярнае вымярэнне. А такое абмежаванае разуменне зводзіць Эўхарыстыю да звычайнай братэрскай сустрэчы. Больш глыбокага разумення найсвяцейшай таямніцы немагчыма дасягнуць без позірку на сутнасць паставы, ахвярнасці, сакраменту Эўхарыстыі. З жыцця святога Карло. Карло быў выключна адораны ў сферы інфарматыкі і інтэрнэт-тэхналогій. Маючы ўсяго 10 гадоў, ён ужо пісаў алгарытмы і распрацоўваў сайты. У 11-гадовым узросце Карло распачаў стварэнне ў інтэрнэце спецыяльнага сайта, прысвечанага эўхарыстычным цудам, якія адбываліся ў розных мясцінах свету. Гэтая праца працягвалася 2,5 гады. З выказвання мамы Карло, Антоніі Сальсано. Карло прыцягвае маладых людзей таму, што з'яўляецца іх аднагодкам, які жыў у іх часы, і гэтак жа, як яны, захапляўся інтэрнэтам. Сваім жыццём ён вядзе дыялог з сучаснасцю. Гэта робіць яго незвычайна актуальным і блізкім. Адным з улюбёных выказванняў Карла былі словы: «Шчасце – гэта взіранне ў Бога, а смутак і горыч – взіранне самога сябе». З літаніі да святога Карло. Святы Карло Акуціс, маліся за нас. Наш магутны заступнік, маліся за нас. Бязмежна адданы Богу, маліся за нас. Ведаючы дарогу да неба, маліся за нас. Ахвяраванне навенны. Божа наш Ойча, дзякуем Табе за тое, што Ты даў нам святога Карло
які для моладзі з'яўляецца асаблівым прыкладам жыцця, а для кожнага з нас заклікам да святасці. Ты, Божа, учыніў з Еўхарыстыі аўтамагістраль да нябёсаў і дазволіў Карло быць закаханым у Тваім Сыне, Езусе Хрысце. Ты таксама даў нам беззаганную панну Марыю як нашу ўзлюбленую маму і дазваляеш пры дапамозе ружанца праслаўляць яе любоў і веліч. Прымі, Божа міласэрны, малітву святога Карло у нашых інтэнцыях, якія мы ўзносім да Цябе праз яго заступніцтва падчас гэтай навенны. Няхай яго усмешка напаўняе надзеяй кожнага чалавека і з'яўляецца святлом для нашых сэрц у штодзённым імкненні да дасканаласці. Які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен.